Для большасці гісторыя ўсяго толькі адна з гуманітарных дысцыплін, якімі нас мучылі ў школе ды ўніверсітэце. Навошта яе фальшаваць, роўна як хімію ці матэматыку, напрыклад. Але ў гісторыі ёсць і іншае прызначэнне, бо гэта таксама зброя масавага паражэння. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю «Трызуб і пагоня». Тут мы разбіраем простыя, папулярныя, а часам складаныя і дыскусійныя моманты нашай сумеснай гісторыі і сучаснасці. Гісторыя ад пачатку – гэта пра легітымнасць. Калі ты ведаеш і давядзеш іншым, што, напрыклад, твой бацька валодаў зямлёй, а той грушкі да вунь таго пагорку, ты маладзец і стаеш легітымным уласнікам гэтай зямлі. Калі давядзеш, што твой дзядуля быў князем і валодаў зямлёй вунь ад тых гораў вунь да таго мора, ты таксама маладзец і сам можаш стаць князем. Гісторыя – гэта пра права на нешта, якое можна давесці летапісамі, дакументамі і, урэшце, гістарычнай канцэпцыяй, якую ты і сам можаш напісаць. Адсюль спрадвечная цікавасць да гісторыі ва ўладароў гэтага свету, бо права на легітымнасць, свае і чужыя землі, пасады, тытулы, радавод перманентна трэба даводзіць. І як вынік, феномен фальсіфікацыю. Усё, што мае каштоўнасць, чалавек спрабуе падрабіць. Калі б гісторыя нічога не каштавала і ні на што б не ўплывала, гэтым бы і не займаўся ніхто. Усё пачалося яшчэ ў 15 стагоддзі, калі з Візантыі ў Маскву да Івана III, дзеда Івана Грознага, прыехала нявеста Сафія Палеалог. Уявіце, яна дачка апошняга імператара Візантыі, якія выводзяць сябе з рымскай імперыі, вышэй проста няма куды. А прыехала яна у дзіўнае месца, дзе людзі гавораць на фіна-угорскіх гаворках, дакументазварот па-угурску, татарам плацяць даніну. Азія! Аскепа карды? Вось Сафія сабе і думае, куды я трапіла. Дачка апошняга імператара Візантыі будзе кіраваць вось гэтым? І так яшчэ ў 15 стагоддзі пайшоў працэс вывазу, выкупу і перапісвання дакументаў, каб давесці, што Масква – трэці Рым і адзіная спадчыніца Русі. Усё гэта працягнулася пры Іване Грозным, пры Раманавых, пры Алексеі Міхайлавічы і расквітнела пры Петры I. Пётр I – архітэктар расійскай імперыі. Любым коштам яму трэба было давесці свету права на тэрыторыі сённяшняй Украіны і Беларусі. Давесці, што яго імперыі – гэта не ўскраек цывілізацыі, не нейкая там Масковія, але еўрапейская краіна са старажытнай гісторыяй. Пры Пятры манастыры пачалі сістэматычна вычышчацца ад рукапіснай спадчыны. Па ягонай замове яшчэ ў часы паўночнай вайны Тацішчаў ездзіў ажно ў Кёнігсберг за радзівілаўскім летапісам. Пасля летапіс прывёз сам Пётр. Пры Пятры працаваў злы геній эпохі украінец Феафан Пракаповіч, які і крышталізоўваў канцэпцыю аб праве Масквы на спадчыну Русі, чытай, на украінскія і беларускія землі. Далей ужо Кацярына стварыла камісію з нямецкіх акадэмікаў, якая намалявала цэльную гістарычную канцэпцыю пра Расію, Русь, ды тры адзіны рускі народ. Карамзін ужо толькі падсумаваў гэтую маштабную фальсіфікацыю, прысвяціўшы сваю працу Александру I. Летапісы кудысьці таямніча знікалі, а замест іх паўставалі летапісныя зводы, зборнікі, кампіляцыі для шырокага ўжытку, дзе, скажам, полацкі ці тураўскі летапісы. Або ў княжых гарадах не вялося летапісанне. У гэтую ж капілку сістэматычны вываз гістарычных артэфактаў для напаўнення музеяў Масквы і Пецярбурга. Ужо позняя гісторыя са зніклым крыжам Ефрасіні Полацкай яскравы таго прыклад. Фальсіфікацыя гісторыі – гэта шматступенчатая, так бы мовіць, спецаперацыя. Возьмем маніпуляцыі з назвамі. Расіяй Масковія стала толькі пры Пятры I. Гэта грэцкае прачытанне назвы Русь. Украіна стала нібыта Маларосіяй.
ужо гучыць неяк прынізліва. Хаця насамрэч у грэцкай трактоўцы Маларосія гэта сэрца, стрыжань Русі, а Вялікая Россія тое, што навокал. Белая Русь, калі груба, назоў усходніх земляў сучаснай Беларусі, але з лёгкай рукі імперскіх гісторыкаў ён як бы перапоўз на захад, каб выцесніць назоў Літва куды падалей. Пра маларасійскія ды беларускія гаворкі асобная гісторыя, бо так званыя гаворкі куды больш старажытныя і блізкія да мовы той колішняй Русі за расійскую мову, створаную ў часы Ламаносава і Пушкіна. Па старабеларуску і стараўкраінску у нас вялі дакументазварот, калі ў ваколіцах Масквы панавала фіна-угорская, ды і сам назоў ракі Масква па фіна-угорску значыць брудная вада. Ну дзе там якая Русь? Пры Сталіне надышоў час крышталізацыі гэтай маштабнай фальсіфікацыі. Згодна ёй, беларускія ды ўкраінскія народы нібыта стагоддзямі былі паняволеныя іншымі народамі, татарамі, палякамі, літоўцамі і толькі чакалі вызвалення з братняй Расіі. Адсюль культ Пераслаўскай угоды 1654 году, вайскова-палітычнага саюзу паміж Хмельніцкім і царом Алексеем Михайловичем, што пазней было раздзьмута да нейкага глобальнага дакумента нібыта па ўваходжанні Украіны ў склад Расіі на векі вечныя. Асобная трагічная старонка – бальшавіцкія рэпрэсіі супраць навукоўцаў, якія пісалі праўдзівую гісторыю Беларусі і Украіны. Ластоўскі, Ігнатоўскі, Пічэта, шматлікія іншыя пачынальнікі беларускай гістарычнай навукі скончылі жыццё ў лагерах ці расстрэльных ямах. Ва ўкраіне хіба было па-іншаму? Не. І гаворка не толькі пра патрыярха ўкраінскай гісторыі Грушэўскага. Са 184 рэпрэсаваных толькі на пачатку 30-х гадоў украінскіх навукоўцаў не менш за 170 былі гісторыкамі. Іх канцэпцыі былі аб'яўленыя фашыстоўскімі, а кнігі знішчаныя. Навошта? Бо гісторыя – гэта зброя. Каб дэмілітарызаваць нацыю, трэба пазбавіць яе гісторыі. Ну і куды ж без утойвання нязручных старонак у гісторыі братэрскіх стасункаў. Абараніць дысертацыю ў БССР па вайне Рэчы Паспалітай з Масковіяй у 17 стагоддзі, якая абярнулася для нашых земляў сапраўдным генацыдам, было немагчыма. Чаму, уласна, тую вайну пазней назвалі? Невядомая вайна. І так ва ўсім, ад знішчэння полацкай Сафіі ці спаленага Пятром Батурына, сталіцы гетмана Мазэпы, да адказнасці за Афганістан і Чарнобыльскую катастрофу. У такіх выпадках звычайна казалі: «Чш, зачем прошлое бередзіць?» Вынік усяго гэтага – сённяшні сімвал веры расійскай прапаганды. Беларусь і Украіну прыдумаў Ленін у 1917 і пашырыў Сталін у 1939. Скажыце ім спасіба. Усё гэта плён прамывання мазгоў дзесяцігоддзямі па падручніках, у якіх беларусы з украінцамі былі абязлічанымі нацыямі, усе дарожкі якіх вялі на ўсход, у Расію. А яшчэ плаксівая такая фармулёўка – так склалася гістарычна. Пры кожным выпадку, маўляў, не жылі добра, нефік і пачынаць. Дык што з усім гэтым рабіць? Як выйсці з зачараванага кола? Адзіны шанец – вярнуць сабе сваю гісторыю. Зрабіць сапраўдную гісторыю не толькі абавязковай часткай светапогляду грамадзяніна, але і зброяй, якая абароніць і нас, і нашых дзяцей. Нам чужога не трэба, але і сваё мы не аддамо. Дзяліцеся нашай інфармацыяй, стаўце падабайчкі, падпісвайцеся на канал. Таксама мы вельмі ўдзячныя за падтрымку ў выглядзе данатаў. Па спасылцы ў апісанні пад відэо можна данаціць літаральна зараз. І будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.